Лекарку, якая працуе ў чырвонай зоне ковіду, аштрафавалі амаль на 1500 рублёў за налепку пагоня на аўтамабілі. Суддзя Кастрычніцкага району Віцебска Владзімір Царыкаў палічыў гэта несанкцыянаваным масавым мерапрыемствам. Адметна, што пагоню на машыну лекарка сама не клеіла, а проста мяняла крышку багажніка ў суседняй Літоўскай рэспубліцы, дзе герб пагоня з'яўляецца дзяржаўным гербам. Вось такі маразм лукашыстаў. Канца абсурду гэтага не відаць, але мы ўсё роўна будзем набліжаць сваю працу і той час, каб гэта ўсё як мага хутчэй скончылася. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта студыя ў суботу, і мы пачынаем. Нужно бороться и нужно терпение. Польскія памежнікі за сотні перадухілілі 219 спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Адна з іх была здзейснена пры непасрэдным удзеле беларускіх вайскоўцаў, якія разбуралі плот на мяжы. Так цвердзяць польскі бок. У адказ Польшча разглядае закрыццё пераходаў і нават чыгуначнага злучэння з Беларусю, у тым ліку для таварных цягнікоў. А ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў развязаны Лукашэнкам міграцыйны крызіс параўноўваюць з гандлем людзьмі. Падрабязней пра навіны вакол вось гэтай катастрофы гуманітарнай на беларуска-польскай мяжы ў наступным матэрыяле. Уначы ля мястэчка Чаромха польскія памежнікі перадухілілі спробу нелегальна прайсці мяжу. Як паведаміла памежная служба, група мігрантаў каля 100 чалавек пры падтрыманні беларускіх вайскоўцаў прарвала агароджу. Пры гэтым польскіх памежнікаў сляпілі лазерамі і страбаскопамі, а мігранты распылілі слезацечны газ. Мы робім усё магчымае і неабходнае ў гэтай сітуацыі, каб развязаць яе станоўча, але не эмацыйна, адэкватна да сітуацыі. Апошнім часам колькасць правакацыйных выпадкаў, калі мігранты дзеюць пры дапамозе спецсродкаў, ды пры падтрыманні беларускіх вайскоўцаў і памежнікаў для прарыву мяжы пачасціліся. Ці могуць гэткія правакацыі прывесці да ўзброенага канфлікту? У асобных выпадках, конечно, польскія спецыяльныя службы могуць прыйсці да больш такого шчыльнага выкарыстання спецыяльных сродкаў, але зноў жа, калі сітуацыя будзе разгортвацца у тым рэчы, як мы бачым зараз, то падстаў для ўжывання менавіта летальнай зброі няма. Каб уздзейнічаць на рэжым Лукашэнкі, Польша заявіла пра магчымасць цалкам закрыць транспартнае злучэнне з Беларусю. Закрыццё пераходу ў Кузніцы вынікала з таго, што беспасярэдне пры гэтым пераходзе беларусы справакавалі міграцыйную сітуацыю, нелегальную спробу мінання. Гэта было першае папярэджанне беларусам. Яны недаверліва ставіліся да таго, што мы закрыем на неакрэслены час гэты пераход. Яны цудоўна ведаюць, што праз момант мы можам закрыць наступны пераход, як і чыгуначны рух. Беларусь стратэгічны шлях пасажырскага і грузавога транзіту для краінаў еўрапейскага звязу. Але спыненне злучэння будзе мець мацнейшыя наступствы для нашай краіны, бо 25% беларускага экспарту прыпадаюць на Еўропу. Гэта будзе такі магутны стрэл у рэпутацыю Лукашенка, не толькі рэпутацыю, а ў эканамічныя інтарэсы. Што, ведаеце, я не думаю, як ён будзе размаўляць нават з рускімі, таму што гэта транзіт грузаў, якія ідуць праз Расію. Такім чынам Беларусь стварае праблемы не толькі для Еўразвязу, не толькі для палякаў, а для расійскіх, крамлёўскіх яго партнераў. На беларускім баку на мяжы з Польшай у стыхійным лагеры цяпер застаюцца каля 2000 мігрантаў. Пасля загаду Лукашэнкі падвесці сухія дровы, вайскоўцы, ратавальнікі і Чырвоны крыж працягваюць абсталёўваць намётавы лагер і падвозіць харчы. Калі рассеивать гэтых мігрантаў па ўсёй краіне, па турбазам, то, па-першае,
Питання ще фінансове, тобто яким чином будуть покриватися їх проживання. По-друге, звісно, логістика. Да? Коли мігрантам хочеться перепроїзд межу, то логічно їх розміщати каля межі. І картинка, звісно, буде відповідна. У той же час у сеціве з'яўляюцца відэа, дзе бачна, як вайскоўцы са зброяй не даюць мігрантам пакінуць памежнай зоны, а таксама як раздаюць гуманітарную дапамогу. На наступным тыдні міністры замежных справаў краінаў Еўразвязу мусяць абмеркаваць 5-й пакет санкцыяў, у які трапляюць некалькі дзесяткаў арганізацыяў і чыноўнікаў, якія спрыяюць перамяшчэнню мігрантаў да еўрапейскай мяжы. У гэты ж спіс могуць трапіць гатэль Мінск і нацыянальны аэрапорт. Марыля Дакуцька, Белсат. Палітзняволены журналіст Дзяніс Івашын напісаў заяву на сустрэчу з доктарам у турме. Пра гэта паведамляе яго жонка Вольга. Улетку у Дзяніса здарыўся сардэчны прыступ, і праблемы з сэрцам ён адчувае дасюль. Гарадзенскага журналіста Дзяніса Івашына затрымалі сёлета 12 сакавіка. У той вечар сілавікі ўчынілі ператрус не толькі ў дома ў журналіста, але і ў ягонай маці, а нават у 95-гадовай бабулі. Івашыну выставілі абвінавачванне паводле 2 крымінальных артыкулаў. Нібыта за ўмяшанне ў дзейнасць супрацоўнікаў унутраных справаў і здраду дзяржаве. Насамрэч, за расследаванне пра былых супрацоўнікаў расфармаванага ва ўкраіне спецпадраздзялення «Беркут», які падазраюць у забойстве герояў рэвалюцыі 2014 года. Некаторыя з супрацоўнікаў пасля ўцёкаў перайшлі на службу рэжыму Лукашэнкі і датычныя да разгону мірных пратэстаў. Цяпер Дзянісу Івашыну пагражае да 15 гадоў зняволення. Каля амбасады Беларусі ў Вільні нашыя суайчыннікі зладзілі акцыю «Я выходжу» у памяць на гадавіну забойства Рамана Бандарэнкі. Яны ўшанавалі ягоную памяць, а таксама ўсіх тых, хто загінуў, хто быў забіты рэжымам, хвілінай маўчання. Смерть Романа Бондаренко явилась символом борьбы нашего народа против этого режима. Режима, который может убивать просто ни за что. Всегда правду, то есть и против беспредела, который происходит. Вот. И он выходил всегда, то есть на все воскресные марши, то есть поддерживал таких же простых белорусских граждан, как и он сам. Этот день важен, потому что повестка Беларуси становится привычным. Привычным начинается, что людей убивают. Привычным, что их задерживают. Как сводки с полей о том, что кого-то задержали, посадили, увели, становятся нормальными. Год минул, человека забили, и это беспокарано. То есть нахабное забойство беспокарано целый год. Следчий комитет Беларуси покрывае гэтых забойцаў. То бок следчий комитет, все гэтыя люди, которые кормятся з бюджету, яны просто долучиліся до гэтага злачынства. Сысці з улады так, каб застацца ў гэтай самай уладзе. Лукашенко агучыў тое, што раней казалі іншыя эксперты, пра тое, што ён збіраецца ўвайсці ва ўсебеларускі народны сход, сышоўшы з пасады з прэзідэнта, пакінуўшы прэзідэнцкае крэсла. Пра гэта сам узурпатар заявіў у інтэрв'ю расійскаму эксперту Ігору Каротчанку. Пра тое, як будзе працаваць усебеларускі народны сход, канкрэтыкі няма. Вядома толькі, што Лукашенко плануе перадаць органу функцыю прызначэння суддзяў і старшыні Верхоўнага суда. Апрача іншага, УНС зможа абвесціць вайну або мір у залежнасці ад сітуацыі, накіраваць вайскоўцаў за межы Беларусі, абвесціць імпічмент прэзідэнту, сфармаваць цэнтральную выбарчую камісію і, цытата, разглядзець асноўныя пытанні. Каб усё гэта запрацавала, трэба ўнесці змены ў Канстытуцыю. Рэферэндум у справе змянення Конституции старшыня ЦВК Ярмошина планавала на люты 2022 года.
Месца, дзе таксама вось бачыцца беларуская дыяспара, яна ўзмацняецца, з'яўляюцца свае розныя пляцоўкі культурніцкія. І нават вось яшчэ цікавая рэч, больш чым проста бар. У цэнтры Вільні адчыніўся паб «Пагоня», што мае стаць пляцоўкай для сустрэчы мясцовых беларусаў. Першыя наведнікі азначаюць, акурат такога месца, дзе можна было сустрэцца сярод сваіх, бракавала. І вось у такой менавіта нязмушанай абстаноўцы. На адкрыцці пабывалі таксама і нашыя калегі. Новы беларускі бар у Вільні яшчэ з вуліцы сустракае наведнікаў гербам «Пагоня». А першае, што заўважаеш унутры, карціна Хаім Масутина «Ева». Помимо работы, политической бесконечной повестки и всего того, что мы делаем, здесь, особенно в этой изоляции миграционной, найти место, где мы можем прийти и знать, что вот здесь я встречу белоруса. А никто не поймет тебя так, как белорус. Только с белорусом ты можешь обсудить все свои проблемы, переживания, что творится внутри Беларуси. Ідэя Анны Златкоўскай адкрыць беларускі бар спадабалася бізнесоўцу з беларускімі каранямі Рыцісу Крыцянасу. Бар ён адкрыў за 3 месяцы. Тут працуе беларускі персанал, ёсць меню по-беларуску і по-літоўску. Уютный бар в хорошем месте города для того, чтобы белорусы имели свое место, не только посетить, пообщаться, а делать какие-то мероприятия, выставки, концерты. Рыціс Крыцянас спадзяецца, што гэтае месца будзе прывабліваць у тым ліку літоўцаў, ды знаёміць іх бліжэй з беларускай культурай, людзьмі, музыкаю. На адкрыцці для наведнікаў заспяваў гурт «Наві Бэнд». Зараз тут збіраецца шмат добрых людзей, якія сустракаюцца, якія размаўляюць, якія адчуваюць крыху сябе як дома, таму нам было прыемна сёння заспяваць тут. Крыху як дома, такую атмасферу бару ствараюць і самыя беларусы, бо сярод сваіх лягчэй перажываць вымушаную эміграцыю, ёсць з кім абмеркаваць лёс Беларусі, знайсці новых сяброў ды сустрэцца са старымі. Юлія Лабанова, Белсат. Ужо зараз з намі на сувязі старэйшы дарадца Святланы Ціхановскай, Франак Вячорка. Франак, добрый вечар. Добрый вечар. У суботнім выданні, як заўсёды, таксама падсумоўваем, што было на мінулым тыдні, і акурат з дзейнасці Святланы Ціхановскай гэта найбольш знакавая, вядома, амаль 4 дні ў Берліне, сустрэча з прэзідэнтам, выступ у Бундестагу. Чаго яшчэ удалося дасягнуць? Самое важное было гэта прывесці пакет дакументаў і рэкамендацый будучаму нямецкаму ўраду. Ужо праз некалькі тыдняў закончацца кааліцыйныя перамовы. Мы будзем ведаць, хто будзе канцлерам, міністрам замежных справаў, і можна будзе працаваць з гэтымі людзьмі. Зараз, калі распачаўся міграцыйны крызіс, вельмі важна, каб Нямецчына праявіла рашучасць, волю. Санкцыі не будуць прынятыя без Нямецчыны. Дапамога еўразвязу не будзе прынятыя без Нямецчыны. Немагчыма ўявіць лепшага часу для візіту, чым вось гэты тыдзень, калі там была Святлана Ціхановская. І вы самі маглі бачыць відэа, калі яна прыбыла ў Бундестаг, і ўсе фракцыі, усе групы ў Бундестагу стоячы ёй аплядавалі. Нават альтэрнатыва для Германіі. Гэта збольшага прарасійская партыя, папулістычная партыя, якая раней заўжды крытыкавала беларускі дэмакратычны рух. Нават яны усталі і паказалі сваю падтрымку беларускаму народу. Фракцыі ў Бундестагу пляскаюць уладкі, адчуваецца вось гэтая еднасць нямецкіх палітычных сілаў, але ўсё ж такі гэта сімвалічныя крокі. А наконт крокаў такіх, можа, больш намацальных, ці вось, бо гэта не першы візіт Святланы Ціхановскай у Берлін, ці можа быць штосьці новае, нейкія магчымасці для беларусаў, нейкая магчымасць таксама дапамогі тым сем'ям рэпрэсаваных? Давайте не забываць, што ўжо год Нямецчына падтрымлівае беларускіх студэнтаў, беларускіх навукоўцаў, сотні, насамрэч, стыпендыяў вылучаныя для рэпрэсаваных. Многія беларусы атрымалі візы. У Менску працягвае працаваць нямецкая амбасада, таксама цэнтр IBB, які актыўна падтрымлівае грамадскія праекты. Працуе праграма падтрымкі лекараў, рэпрэсаваных лекараў, у тым ліку, якія змаглі часова пераехаць у Нямецчыну. Запушчаны Deutsche Welle пасля перадапошняга візіту Святланы ў Нямецчыну, і гэтая служба пашыраецца. Там зараз ужо ёсць YouTube-канал, Telegram-канал, яны кожны дзень публікуюць навіны пра Беларусь. Ну і прэзідэнт Штайнмаер пазаўчора паабяцаў Святлане, што Нямецчына лішкі вакцынаў вылучыць і перадасць іх па магчымасці перадасць іх у Еўрапейскую камісію,
каб потым можна было іх перадаць беларусам. Гаворка ідзе пра вакцыны Pfizer. Наконт таксама дзеянняў нямецкага боку. Сёння літаральна у польскім тэлебачанні можна было пачуць каментар ад кіраўніка бюра нацыянальнай абароны, офісу нацыянальнай абароны Польшчы, які лічыць, што санкцыі, якія рыхтуе еўразвяз супраць рэжыму у Беларусі, яны недастатковыя з пункту гледжання Польшчы. Як нямецкі бок ставіцца да таго, што вы прапаноўваеце, да нейкіх, як ён ставіцца да абмежавальных захадаў супраць рэжыму? Наколькі рашуча? Нямецчына, Аўстрыя, Італія, Францыя заўжды вельмі асцярожныя што да санкцыяў. Заўжды блякуюць санкцыі. Зараз тыя санкцыі, якія ўведзеныя супраць рэжыму Лукашэнкі, беспрэцэдэнтныя. Нават тое, што зараз абмяркоўваюцца, это для Нямецчыны ўжо цераз край. Яны ніколі такія санкцыі не ўводзілі. Гаворка зараз ідзе пра ўвядзенне пакету на наступным тыдні, пра дадатковыя санкцыі праз 2 тыдні. І спадзяюцца, што амерыканцы, Великабрытанія і Канада гэтыя санкцыі падтрымаюць. Гэта захады эканамічныя, фінансавыя, дыпламатычныя. Это будзе цэлы шэраг абмежавальных мераў супраць фірмаў, дзяржаўных арганізацый, лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, пасля якіх Лукашэнку вельмі моцна забаліць. Таму, калі рэжым лічыць, што яны зноў змогуць абысці санкцыі, зноў знайсці лазейкі, яны вельмі памыляюцца. Гэтым разам, пасля міграцыйнага крызісу, Лукашэнку з рук злачынствы не сыйдуць. Ну, вось сярод падрабязнасцяў, сярод прагнозаў наконт санкцыйнага пакету ў панядзелак такая навіна, як, напрыклад, санкцыі супраць аэрапорту ў Менску альбо гатэлю Мінск, што на плошчы Незалежнасці. Ну і шчыра кажучы, сярод грамадзянаў Беларусі, сярод карыстальнікаў інтэрнэту, якія пакідаюць свае каментары, гэта ўсё выклікае такую пэўную іронію, што еўразвяз месяцамі рыхтуецца да абмежавальных захадаў, каб потым забараніць, умоўна кажучы, нейкаму гатэлю праз букінг мець бронь альбо разлічвацца праз нейкія заходнія серверы. Ну так трэба ж зразумець таксама, што яны за нас рэвалюцыю не зробяць, яны за нас Лукашэнку не скінуць і выбары не правядуць. Гэта ж задача нас з вами, беларусаў. Наша задача вызваліць палітвязняў. Наша задача дэмантаваць дыктатуру. Яны выкарыстоўваюць усе метады, якія ў іх ёсць. Санкцыі – гэта адзін з тых метадаў. Наша задача прапанаваць ім такі набор санкцыяў, які ізалюе Лукашэнку, б'е па яго кашальках, аслабляе яго, і пры гэтым беларусы адчуваюць больш-менш сябе абароненымі. Санкцыі павінны быць вельмі хуткімі, яны павінны быць скаардынаванымі, таму што калі санкцыі, іх рэалізацыя складаецца на месяцы, то сістэма, рэжым вельмі хутка адаптуецца да новых умоваў. Таксама я скажу, што ў рэжыме ёсць нейкая наіўнасць. Рэжым спадзяецца, што амерыканскія санкцыі, якія 8-9 снежня запрацуюць, што яны не закрануць. Вот мы нават чуем, што нібыта Яра думае, што яна працягне купляць прадукцыю, як гэта было раней. Я думаю, што яны памыляюцца. Вось гэтая наіўнасць, яна беспадстаўная. Калі ўступяць у дзеянне амерыканскія санкцыі, плюс гэтыя санкцыі, якія зараз увядуць супраць Менскага аэрапорту, напрыклад, потым гэта проста выключыць эфект даміно. Таму што калі ўводзяцца санкцыі, напрыклад, на Менскі аэрапорт, на якім завязаны міжнародны гандаль, транспартныя грузавыя перавозкі, куча кампаній, якія абслугоўваюць гэты аэрапорт, гэта вельмі моцна б'е па ўсёй інфраструктуры рэжыму. Гэта пазбаўляе яго мільёнаў даляраў. Але наша задача, каб гэтыя санкцыі былі моцныя, але каб яны прывялі да канкрэтных вынікаў. Таму мы са свайго боку распрацоўваем пазітыўную прапанову, якім чынам гэты крызіс можа быць вырашаны. Мы бачым, што сярод чыноўнікаў Лукашэнкі таксама спее незадаволенасць. Мы бачым таксама і мы чуем, но ёсць нейкая камунікацыя, якой зараз стала вельмі мала. Насамрэч, калі людзі кажуць, што Лукашэнка нагнятае, але мы не хочам несці за гэта адказнасць. Прапануйце нам выхад. Я думаю, што вось тое, чаго нам не хапае, вось гэтае звяно, які выхад для тых, хто знаходзіцца зараз в сістэме, але не хоча дзяліць адказнасць за злачынствы Лукашэнкі.
Франек, таксама тут вось вы ўзгадалі пра чыноўнікаў, вельмі цікавы момант таксама быў на гэтым тыдні. Наша Ніва рэдакцыі ўдалося паразмаўляць з адным з дзейных памежнікаў, і ён таксама казаў, што гэта ганьба, гэта проста перакрэсліванне ўсяго, чаму іх вучылі, тое, што адбываецца цяпер на мяжы. І сапраўды вось гэты крызіс мігранцкі, ён прыцягнуў увагу ўсяго свету. Сёння нават прэзідэнт Злучаных Штатаў Байден пракаментаваў, выказаў сваю занепакоенасць, што адбываецца на мяжы Польшчы і Беларусі. Між тым забываюцца, падаецца, проста павестка сыходзіць з унутрана беларускіх праблемаў, з гэтага тэрору, які развязаны супраць уласна грамадзянаў Беларусі. І Лукашенко на гэтым фоне зноў выказваецца пра тое, што ўсё роўна хоча застацца ва ўладзе. У інтэрв'ю расійскаму журналісту Каротчанку ён сказаў, што вось я пакіну прэзідэнцкае крэсла, але ўзначалю вось усебеларускі народны сход. То бок чалавек, якога людзі не выбіралі, каб ён кіраваў краінай, усё роўна хоча вось праз нейкія заднія дзверы застацца ва ўладзе. Няўжо гэта тое, што здольнае вырашыць крызіс і здольнае разрадзіць усю гэтую абстаноўку? Я думаю, гэта сведчыць толькі пра тое, што Лукашенко адчувае сябе няўпэўнена, нерашуча, адчувае, што ў любы момант ягоныя ж паплечнікі памагатыя могуць яму здрадзіць. Ён шукае для сябе нейкія запасныя шляхі адыходу, запасныя аэропарты. Можа быць, ёсць і наіўнасць трошкі ў ягонай галаве. Ён думае, што па казахстанскім сцэнарызу робіць сабе такую рэзервацыю, такі маленькую тусоўку, дзе будзе прымаць рашэнне, пры гэтым не называючыся прэзідэнтам. Але сістэма Лукашэнкі створаная такім чынам, што любая змена, любая рэформа, перабудова гэтай сістэмы можа прывесці да яе краху. Калі, напрыклад, узнікне двоеўладдзе, калі, напрыклад, чыноўнікі не будуць ведаць, як працуе вертыкаль. У лукашэнкаўскай мадэлі зараз все ясна. Ёсць Лукашенко, ёсць адміністрацыя і астатнія ўсе пешкі, якія павінны выконваць ролю такіх статыстаў. Як толькі ён будзе спрабаваць нейкія складаныя схемы перабудовы гэтай сістэмы, все лясне, все рухне. І я думаю, што б зараз Лукашенко не зрабіў, все сыграе супраць яго. Рэферэндум, новыя паўнамоцтвы ўсебеларускаму сходу, пераназыванне прэзідэнтаў нейкага там вярхоўнага лідара. Это ўсё парушыць вось гэты баланс, на якім баланс функцыянавання вертыкалі ўлады, на якім рэжым трымаўся так шмат гадоў. Баланс сапраўды можа парушыцца, але паралельна з гэтымі заявамі Лукашенко спрабуе неяк узмацніць расійскую прысутнасць на нашай зямлі. Зноў-такі інфармацыя з гэтага тыдня, што двое расійскіх дэсантнікаў загінулі, калі высаджваліся на палігоне каля Гожы, што пад Гаронняй. І цяпер ужо дэсантнікі расійскія вярнуліся назад у Расію. Гэта была такая у пэўнай ступені прапагандысцкая акцыя Мінабароны Беларусі, калі яны казалі, што Захад пагражае, таму расійскія войскі тут. Але зноў-такі сёння стала вядома пра тое, што Лукашенко хоча ўжо развярнуць нават ядзерныя комплексы супраць Украіны і Польшчы, менавіта на тэрыторыі Беларусі. То бок бачна, што Лукашенко зноў спрабуе неяк зачапіцца і зноў чапляецца праз гэты расійскі такі імперскі матыў, каб паказаць, што ён хоча гэтым паказаць уласна. Ён хоча завабіць расійскае грамадства, завабіць расійскае кіраўніцтва, што ён ім вельмі патрэбны. Лукашенко палохае Расіяй Захад і палохае Расіяй беларускі народ. Ён кажа, а вось калі вы будзеце пратэставаць, я паклічу сюды расійскіх вайскоўцаў. Калі вы будзеце ўводзіць санкцыі супраць мяне, то я аддам Беларусь Расіі. У вялікай ступені ён ужо аддаў вялікую частку беларускага суверэнітэту Расіі. І самая вялікая пагроза беларускай незалежнасці – гэта сам Лукашенко. Але ўсе гэтыя апошнія піяраўскія крокі, бамбавальнікі, якія пралятаюць каля мяжы, дэсантнікі, якія высаджваюцца, вучэнне Захад, безумоўна, гэта піяр. Гэта спроба прадэманстраваць, вот Расія, яна ўжо тут. Давайте будзем на пагатове, давайте сачыць за рукамі, давайте аналізаваць гэтыя ўчынкі, все, што робіцца і так далей. Але таксама давайте не ўпадаць у паніку. Мы ведаем, што Лукашенко зараз вымушана хаваецца за Расіяй, таму што адчувае сябе няўпэўнена. Яму дэманстраваць таксама гэтае расійскае плячо патрэбна, каб захаваць лаяльнасць сярод сваіх жа сілавікоў і сваіх жа чыноўнікаў.
Франак, вось у кантэксце Расіі таксама хацеў вас спытаць, калі Ціханаўская была ў Берліне, размаўляла з высокімі нямецкімі палітыкамі. А як яны глядзяць на ўсю гэтую сітуацыю? Ці яны надалей спрабуюць аглядацца на Маскву ў пытанні Беларусі і каб не парушыць маскоўскія інтарэсы? Ці ўсё ж такі вось за гэты год ім атрымалася, ну, увогуле яны пачалі нас шанаваць і паважаць як сапраўды самастойную нацыю? Ой, Вітаўт, это вельмі добрае пытанне. Я скажу, што ёсць і такія. І вельмі шмат наіўнасці застаецца, вельмі шмат неразумення Беларусі. Беларусь з'явілася на радары у галовах людзей на захадзе год таму назад. Раней людзі не мелі паняцця. Для многіх это была проста губернія Расіі. І зараз мы робім вялікую працу з болем, тлумачым, што Беларусь гэта не Расія. Беларускі кантэкст, які цяпер ён абсалютна ўнікальны. Беларуская рэвалюцыя гэта таксама і не украінская рэвалюцыя, і параўноўваць ёй памылкова і нават небяспечна. А гэта ўсё трэба тлумачыць заходнікам. Але я думаю, што мы на правільным шляху. Разуменне прыходзіць. Галоўнае, што мы кажам, што трэба раздзяліць дзве праблемы. Праблема расійская і праблема беларуская. Вырашаць іх паасобку. Гуманітарны крызіс, які створаны на мяжы, нельга раздзяляць ад праблемы палітычнай. І ён ніколі не вырашыцца, калі не будзе вырашаны крызіс палітычны ўнутры краіны. Это значыць дэмантаж дыктатуры. Гэтае разуменне прыходзіць. Напрыклад, прэзідэнт Штайнмаер вельмі ясна даў зразумець, што ён усё разумее. І нарэшце нямецкі палітыкум, ён ужо разумее, што адбываецца насамрэч у краіне. Важна, каб гэта зразумелі таксама ў Брусэлі і ў іншых заходніх сталіцах. Сапраўды, гэта вельмі важнае разуменне, і памятаем, што сапраўды дыктатуру мы самыя мусім як бы зваліць, але з іншага боку, калі тэрарызм вось гэты ўнутраны перараджаецца ў міжнародны, то бадай вы таксама згодзіцеся, што тады мы проста маем тады больш хаўруснікаў, і тады заходнія краіны таксама разумеюць, што паколькі гэта праблема не вырашаная таксама і на міжнародным узроўні, што таксама яны мусяць нам дапамагчы вось у тым, каб усё ж такі гэтая страшная дыктатура ў нашай краіне знікла. Менавіта, Вітаўт, вельмі згодны, і гэта аснова для нашай міжнароднай дзейнасці. Трымаць Беларусь на парадку дня, шукаць новых хаўруснікаў, мабілізаваць міжнародныя арганізацыі, выкарыстоўваць існуючыя механізмы і ствараць новыя механізмы. Запушчаны венскі механізм зараз АБСЕ, дарэчы, 15 лістапада павінен быць вынік, і нам трэба выкарыстоўваць гэты механізм, каб прымусіць Лукашэнку адказваць за свае злачынствы. І нам не трэба шукаць зараз ворагаў. У нас зараз ёсць адзіны галоўны апанент, гэта дыктатарскі рэжым Лукашэнкі. Все, хто з намі могуць аб'яднацца вакол гэтага, яны хай дапамагаюць. Все астатнія хай не дапамагаюць Лукашэнку. Я маю на увазе Расію. Мы просім Расію не ўмешвацца, не падтрымлівайце дыктатуру. Зараз Расія спрабуе выкарыстоўваць гэты момант, гэты крызіс, створаны Лукашэнкам, таксама дзеля сваёй выгоды. Гэта відавочна. І спрабуе гуляць сваю гульню. Так мы вельмі дакладны месседж пасылаем таксама. Не трэба ў гэта ўлазіць. Дыктатура павінна быць зруйнаваная. Калі мы будзем будаваць новую Беларусь, у гэтай новай Беларусі ўсе палітычныя сілы з рознымі палітычнымі поглядамі будуць мець месца, будуць спрачацца ў парламенце і будуць вызначаць курс будучай новай Беларусі. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай. Дзякуй вялікі за гэтую размову. І ў працяг вось тэмы Святлана Ціханаўская была ў Берліне і дала каментар таксама Белсату, расказаўшы, што сітуацыя ў нашай краіне ўсё роўна застаецца прыярытэтам у знешняй палітыцы еўрапейскага звязу і канкрэтна таксама Нямецчыны. Вось што яна нам распавяла пасля сустрэчы з прэзідэнтам Франкам Вальтарам Штайнмаерам. Мы, наверное, исчерпали все возможные дипломатические выходы на режим. И сейчас очевидно, что, как вы говорите, понимается только позиция силы. И поэтому Запад, будь сильным сейчас, не может режим шантажировать союз государств. Вы не можете себе этого позволить, поэтому пусть ваши действия будут решительнее, и вы найдете способ, как справиться с иммиграционным кризисом и другими угрозами, которые постоянно идут со стороны режима. Германия будет также и дальше, в будущем, после нового правительства, видеть Беларусь как приоритет во внешней политике.
с президентом. Была очень достаточно такая теплая встреча, которая длилась больше запланированного времени, и мы подняли ряд вопросов и помощь белорусам, помощь студентам здесь, и восточное партнерство, и давление, и санкционное, и политическое. Естественно, что везде обсуждается миграционный кризис. Вот. Точно такие же вопросы мы обсуждали и с парламентариями. Было пленарное заседание в Бундестаге, на которое меня пригласили. Меня очень порадовало, что вот эта поддержка, которую я почувствовала, она предназначена всем белорусам, потому что парламентарии в Бундестаге очень впечатлены тем, что белорусы не сдаются, что мы уже больше года мы боремся, и мы уверены в своей победе, что Беларусь будет примером для остальных, как можно перейти от диктатуры к демократии мирным способом. Точно такая же позиция и у Германии, что не может быть переговоров с человеком, который держит в страхе население своей страны и который пытается шантажом добиться каких-то уступок с демократических стран. А уже зараз у студії Михаил Кирилюк, Народне антикризиснае ўпраўленне, юрыст. Спадар Михаил, вітаю вас. Вітаю. Вось гэтыя навіны, якія прыходзяць з Беларусі, цяпер ужо тэрор не толькі ўнутраны супраць беларусаў, але і тэрор такі знешні. Гэта і тэрор супраць мігрантаў, калі іх не дапускаюць, стаяць з аўтаматамі і не даюць ім адысці ад гэтай мяжы. І нават тое, што мы ноччу пачулі вось ад польскіх вайскоўцаў, яны кажуць, што беларускія людзі ў форме, беларускія вайскоўцы ламаюць агароджу для таго, каб зрабіць гэты калідор для мігрантаў і нават слепяць спецыяльнымі такімі лямпамі, лазарамі польскіх паліцыянтаў. Як гэта ўвогуле юрыдычна ацаніць? Ну, я бачыў гэта відео, там стабаскопы, лазеры. Ну, як гэта расцэньваць? Як агрэсію? На жаль, да, тэрарызм ён не можа быць толькі ўнутраны, ён увесь час імкнецца займаць новую прастору. Спачатку быў Боінг, потым такая была больш слабая атака з боку мігрантаў. Зараз яна больш арганізаваная, пераходзіць у больш такую гарачую фазу. І это тое, пра што мы казалі ўжо некалькі месяцаў, што ёсць падставы казаць, што гэта міжнародны тэрарызм, таму што нагадаю, якія крытэрыі тэрарызма і па беларускаму крымінальнаму кодексу, і па міжнародных канвенцыях. Па-першае, гэта робіцца не проста так, а з дачыненнем з палітычнай мэтай, з канкрэтнай палітычнай мэтай. Так? У выпадку Боінга гэта было захоп Пратасевіча, зараз гэта ціск на Еўропу, каб яна спыніла санкцыі. Гэта палітычная мэта. І другі крытэр, гэта робіцца такім чынам, што яно... Гэта злачынства робіцца такім чынам, што яно прадстаўляе апаснасць не толькі для канкрэтных асоб, а для вялікіх груп асоб. То бок прадказаць, колькі людзей заўтра загіне на мяжы, ці не загіне, ці у выпадку гэтага штурма, у гэтай правакацыі, колькі людзей загіне, ніхто не можа прадказаць. Таму гэта класіфікуецца як тэрарызм, гэтаксама, як калі самазабойца узрывае бомбу, ён не ведае, каго канкрэтна ён узарве. Ён проста разлічвае, каб было ахвяр пабольш і каб прыцягнуць увагу, каб вырашыць нейкія палітычныя пытанні вось такім метадам. І тут Лукашенка, ён адрозніваецца ад такога шахіда толькі тым, што ў яго больш грошай і яго больш магчымасцей. Больш грошай, больш магчымасці і дзяржаўнае тэлебачанне, якое таксама служыць інтарэсам Лукашэнкі, узурпацыі ўлады, гаворыць пра тое, што гэта ўсё віна польскага боку, што гэта польскі фашызм, што гэта яны праводзяць генацыд. Нават сюжэты, якія паказвае БТ, калі карэспандэнт ходзіць з беларускага боку мяжы, расказвае, як там кепска жывуць людзі і кажа, што ў гэтым вінавата Польшча.
видовочно, у сильного всегда бессильный виноват. Да? И там другие сверстки Крылова про то, что оправдания твои не хочется мне слушать, ты виноват ли в том, что хочется мне кушать. Ну, такая аргументация, она, до речі, не витримлює ніякої критики, бо для в деле міжнародного права у мігрантаў ёсць такое паняцце, як першая краіна прытулку, першая бяспечная краіна. І гэта не то, што я прыдумаў, а тое, што казаў прадстаўнік ААН. Зараз у мігрантаў ёсць две магчымасці. Першае – вярнуцца дадому, другое – прасіць прытулку ў Беларусі. Беларусь для іх бяспечная краіна. Ніхто не бачыў статыстыкі пераследу курдаў ці афганцаў у Беларусі па тыму крытэрыю, што яны курды ці афганцы, так? Ніхто не іспытвае да іх варожасці. Наадварот, беларусы памагаюць ім, хтосьці з беларусаў шмат піша ў соцсетках, прыносяць ім адзежу, прыносяць ім яду, хтосьці ім спачувае. Зразумела, частка з беларусаў незадаволены тым, што ім дазволена нават больш, чым беларусаў збірацца на дарогах, за што беларусаў сажаюць у турму, як за несанкцыянаванае масавае мерапрыемства, а мігрантаў не сажаюць за вырубку леса, за што беларусаў таксама могуць падвергнуць вялікім штрафам, але мігрантаў не штрафуюць. Вядома, тут гэта спрыяе варожасці, але гэта варожасць, яна ўзнікае не ад таго, што па прыкмеце скуры, колеру скуры, а гэта варожасць ад несправядлівасці, ад таго, што адным дазволена, а другім не. І тут, што хочацца падкрэсліць, у мігрантаў не тое, чтобы іх чамусьці любяць у сацыяльных сетках, я бачыў, выяўляць такімі ахвярамі, якія нічога не разумелі і неяк так апынуліся ў Беларусі. Але як яны апынуліся ў Беларусі? Жа ёсць шмат расследаванняў, дзе яны чытаюць, дзе яны перапісваюць, дзе яны абмяркоўваюць тое, што з Беларусі можна папасць у еўразвязь. Я не веру, што на арабскім, на турэцкім, на афганскім нельга знайсці той інфармацыі, што Беларусь не краіна еўразвязу. То бок яны ведаюць, што яны ідуць на злачынства, яшчэ калі яны адлятаюць са сваёй краіны, так? Па-першае, і добра, яны на гэта пашлі, мабыць, у іх вайна, яны прылецелі ў Беларусь. Яны могуць прасіць прытулку ў Беларусі. Ну, да рэчы, ніхто не забараняе ім паехаць у Расію, з якой у беларусаў няма мяжы. Але, я на гэты конт разважаю, таму што я хачу паказаць, што для мяне у мяне ёсць гуманітарнае спачуванне да гэтых людзей, якія ў цяжкай сітуацыі, і трэба, безумоўна, ім дапамагаць, трэба прыносіць ім ежу, адзенне, ваду ці штосьці яшчэ. Але трэба памятаць, што яны з'явіліся ў Беларусі не проста так, а арганізавана з'явіліся дзеля Лукашенка. Сапраўды, цяпер гэтыя людзі трапілі ў пастку, таму што лукашэнкаўскія спецслужбы не пускаюць іх назад, каб яны вярнуліся ў Менск нармальна, ці пайшлі на пункт пропуску. А з польскага боку іх проста не пускаюць, таму што польскія службы не хочуць, каб нелегальна перакрочвалася мяжа, каб там быў такі непарадак. Між тым, вы згадалі вось гэтыя важныя моманты, на якія таксама асаблівым чынам звяртаюць увагу нашы чытачы, асабліва вось з памежных тэрыторыяў. Мігранты робяць лес, нічога ім за гэта няма. Мігранты таксама парушаюць іншае заканадаўства. Аднак вось прызначаны Лукашэнкам міністр унутраных справаў Іван Купракоў гаворыць, што ніякіх законаў у Беларусі яны абсалютна не парушаюць. Да рэчы, міністр унутраных справ у такой сітуацыі, мне здаецца, сам з'яўляецца супрацоўнікам у некаторых злачынствах. Так, напрыклад, гэта крымінальнае бяздзеянне службовай асобы, да? І гэта можа быць да 5 гадоў лішэння свабоды. Тое, што ён робіць, тое, што яго супрацоўнікі не выконваюць зараз свае функцыі. Гэта па-першае. Па-другое, калі іх сапраўды
не пускаюць людзі са зброяй, лукашэнкаўскія салдаты, ну, тады да, яны тады папалі ў бяду, і гэта беда, але што мы бачым? Вось у нас есть польскія салдаты, якія не пускаюць іх на сваю тэрыторыю. І польскія салдаты, яны выконваюць закон сваёй краіны. Бо што рабіць польскаму салдату? Адкрыць вароты і сесть у турму? Ну, дарэчы, ніколі еўразвяз не аб'яўляў, што у нас будзе вольны ўваход у еўразвяз, калі вас там сабярэцца больш 1000 чалавек на граніцы. Ці беларускія салдаты, якія служаць зараз Лукашэнку, яны парушаюць закон, таму што яны не маюць ніякіх законных падставінаў не пускаць гэтых людзей у Менск. Таму тут відавочна розная прававая ацэнка для гэтых дзеянняў. Наконт правовой ацэнкі і наконт таксама вось пытання дыпламатыі, пытання вырашыць усё неяк усё ж такі паводле папераў, дамоўленасцяў. Плануецца канферэнцыя ў Вене. Былі рознага кшталту надзеі, спадзяванні, што тады прыедуць таксама прадстаўнікі Расіі, прадстаўнікі рэжыму, і што можна будзе хоць пра штосьці з імі гаварыць. Аднак чуем, што вось Макей сказаў, што гэта ўсё пустая зацея, што гэта ўсё варожае і непатрэбнае. І складваецца ўражанне, што ўвогуле вось усе гэтыя вялікія навукі, дыпламатыя, яно ўсё не працуе, ўсё гэта не патрэбна. Увогуле, што тады застаецца для вырашэння крызісу, калі людзі, калі нават вось гэтыя механізмы, бо ведаем, што ў гісторыі былі рознага кшталту дыктатуры, і ўсё роўна удавалася некае знаходзіць кампрамісы, удавалася неяк было менш ахвяраў, тут увогуле нічога не працуе. Ну, я бы ўсё ж такі не згадзіўся, што нічога не працуе, таму што, як мы бачым, усё ж такі працуе. Мне здаецца, мігранты з'явіліся як рэакцыя на санкцыі, і гэта для мяне пацверджанне, то, што санкцыі сапраўды працуюць. Даже нават тыя слабыя санкцыі з праблемамі, санкцыі, якія крытыкавалі за то, што яны не надта жорсткія, яны спрацавалі так, што яны справакавалі Лукашэнку. І што, акрамя дыпламатыі, ну, безумоўна, эканамічны ціск, бо, напэўна, нельга прасіць Еўропу ваяваць за нас, і ніхто не будзе ваяваць за нас. Ну, трэба ўцяміць сабе, што санкцыі могуць зрабіць шмат, санкцыі могуць зрабіць эканамічны ціск на рэжым, на Лукашэнка, нават на Пуціна, які падтрымлівае Лукашэнка, зрабіць гэту падтрымку неверагодна цяжкай, але асноўны ціск ўсё ж такі павінен быць ізнутры ад саміх беларусаў. Знутры ад беларусаў, і як сёння і вы згадалі, падсумавалі пра тое, што вось, напрыклад, мігрантам дазволеныя рэчы, якія не дазволены нават грамадзянам Беларусі, якіх тэрарызуюць. І тут зноў узгадваецца гэтая знакамітая фраза Лукашэнкі «інагда не да законов», калі закон выкарыстоўваецца інструментальна, толькі супраць таго, каго трэба. Зрэшты, закон увогуле цяпер зневажаецца. Памятаем, калі быў вось гэты народны выбух у жніўні 2020 году, то вельмі часта прыходзілі ідэолагі на прадпрыемствы, казалі, што вось страйк вы можаце аб'явіць паводле закону толькі праз 14 дзён і гэтак далей. І часта людзі нават паддаваліся на гэтыя ўгаворы, ну, сапраўды трэба ўсё рабіць законна, па закону. Тая самая рыторыка была ад каардынацыйнай рады. А цяпер, калі закон проста яго не існуе, ці ўвогуле у людзей ёсць права штосьці неяк мяняць эту сітуацыю? Ну, ведаеце, тут не трэба быць такім, па-першае, юрыдычным фетышыстам, так, глядзець у першую чаргу на літару закона, а не на яго дух, да? Бо калі мы так размаўляем у агульным, ёсць права. І Канстытуцыя вышэй за нейкую інструкцыю там ідэолага Маза, так? То бок, ты можаш дзейнічаць у рамках закону, калі браць прынцып верхавенства права, калі браць іерархію правых актаў і казаць, што ў мяне ў Канстытуцыі ёсць права на страйк, і гэта ваша праблема, як вы яго забяспечыце. Калі вы напісалі нарматыўны акт, які ідзе супраць Канстытуцыі, ну, я не буду выконваць гэты незаконны нарматыўны акт. Тут жа пытанне не ў тым, што
у нас паперы неяк не так напісаны. У нас праблема ў тым, што людзі тады у жніўні яшчэ спадзяваліся, і яны пыталіся ў мяне, як упраўніка, як зрабіць гэты страйк дзеля ўсіх інструкцый. І я яшчэ тады казаў, што дзеля ўсіх інструкцый вы не здолееце яго зрабіць, таму што па гэтых законах вы не можаце нават палітычныя патрабаванні прасоўваць на страйку. Але іх трэба прасоўваць, бо наша аснова – гэта палітычнае патрабаванне. І тут можна апірацца толькі на Канстытуцыю, на правы чалавека, на дэкларацыю праў чалавека, то бок на прынцыпы верхавенства права. І гэта будзе больш законна, чым казаць, што, ну, калі ў інструкцыі напісана, што я павінен, напэўна, там, звязаць сабе рукі за спіной і ісці працаваць, ну, напэўна, я такі буду рабіць. Ну, і відавочна, што інструкцыі гэта яны адмыслова і пішуць, каб людзі так рабілі. Заканадаўцаў у нас ніхто не выбірае, выбараў парламент няма, Лукашенко свае дэкрэты выдае. Таму, ну, вось такая сітуацыя з заканадаўствам у Беларусі. Михаил Кирилюк, юрыст, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Дзякую вам, гаспадар Михаил, вялікі за гэтую размову. І літаральна вось хацеў бы яшчэ праанансаваць адзін матэрыял. Суседзі плануюць будаваць мур вакол Беларусі. Ці гэта сапраўды вырашыць сітуацыю, вось гэтая ізаляцыя, ці яна спыніць гэты крызіс? Наш калега Сергей Пацасонны паразмаўляў з пісьменнікам Сашем Філіпенкам. Літаральна праз хвілінку мы пакажам вось менавіта гэтае інтэрв'ю, гэты каментар ад пісьменніка Сашы Філіпенкі. Тут таксама паўстае пытанне у гэтым матэрыяле. У гэтым матэрыяле яго пакажуць, ці патрэбны дыялог і паміж кім ён увогуле мусіць адбывацца. Літаральна праз момант наша тэхнічная служба таксама прадаставіць гаспадарству вось гэты фрагмент. Спадарства. Ну вось, як мы пачулі каментар ад спадара Михаіла, бачыце, на жаль, законнасць не працуе ў нашай краіне, што выразна паказвае сітуацыя таксама з мігрантамі, на вялікі жаль. Але, бачыце, трагедыя, гэтая гуманітарная катастрофа ізноў вочы ўсяго свету, палітыкаў сусветных, палітыкаў заходніх краінаў скіравана на Беларусь і зноў-такі, на жаль, не з добрай нагоды. А ўжо зараз хацелі б вам таксама прадставіць матэрыял пра менавіта пра чалавека, які ўдзельнічаў у акцыях памяці Рамана Бандарэнкі «Плошча пераменаў». Так называюць двор, дзе 12 лістапада невядомыя ў масках напалі на Рамана. Ён памёр, як памятаем, у рэанімацыі, куды яго даставілі з траўмамі галавы з цэнтральнага Менску. Гераіня нашага матэрыялу Алена, якая ўдзельнічала ў акцыях, згадвае, як хавалася ад амапаўцаў у адной з кватэраў разам з іншымі пратэстоўцамі. Мы без оружия! И тут, наверное, через минут 15 увидели, что людей стало все меньше, меньше, меньше. И вокруг все стало черное. Просто нас взяли в оцепление. Все просто, людей не было уже практически вообще. Ну и только человечки, как муравьи просто, вот реально как в киношках прибежали муравьи. Мы стояли уже тогда возле подъезда, подъезды были открыты все, абсолютно все. И мы забежали в один из домов, в один из подъездов и забежали в первую попавшуюся квартиру, которая нас приняла. Ну и такие думаем, ну сейчас все закончится, и мы пойдем все домой. Там, ну вот сразу первые 15 минут мы думали, что они там разбегутся, людей же нет, и все будет нормально. У нас в квартире было порядка, ну, наверное, где-то человек 20-25. И мы легли на полы все, на пол, ну, чтобы нас никто не увидел. В окна позавешивали окна, все. И вспомнили, как на предыдущем марше в воскресенье на Орловской ворвались ОМОНовцы в квартиру и избили там людей. И мы понимали, что у нас очень много мужчин в квартире. Да, ну, немного. У нас был батюшка в квартире, это точно я помню. Один батюшка, ну и 3 человека, еще я не помню, кто они были. Имена, конечно, мы тоже не спрашивали, ничего не спрашивали. Вот, и мы начали их прятать.
под кровати, в шкафы, потому что понимали, что если сейчас ворвутся, а ОМОНовцы бегали уже там, ОМОНовцы или кто там, они непонятно, уже бегали по этажам и прозванивали все квартиры. И мы подумали, если они ворвутся, ну, нас, женщин, может, трогать не будут, а уже мужчинам. И, короче, мы готовы были этих мужчин прикрывать собой, чтобы их, ну, не лупили. Потом нам сообщили, что надо срочно повыключать телефоны. Мы выключили все свои телефоны. Кто-то успел написать родственникам, что все хорошо, что все нормально. И где-то уже через, наверное, часа 2-3 понятно стало, что мы никуда не уйдем. Вообще никуда не уйдем, потому что наши квартиры, наверное, сторожили или не сторожили. Но там по каждому этажу бегали. В общем, у нас один мужчина пошел в туалет. И в квартире гробовая тишина, никто там ничего не это вот. И он пошел в туалет, он смыл унитаз, и мы только слышим ду-ду-ду-ду-ду, со щитами, с палочками бегут сразу на наш этаж. Все, тогда мы поняли, что нельзя ни в туалет ходить, ни в ванну. Закрыли туалет, закрыли все и сказали: ребятушки, давайте-ка мы будем сидеть еще тише, чем сидели. Мне лично в Инстаграм писал Цепкало, что у вас... В 11 часов приедут депутаты, и уже все знали, что мы там сидим, как депутаты Евросоюза. Ну, короче, кто-то приедет уже нас оттуда вытягивать, если все это не закончится. И потом мы смотрим в окно, ну, может, уже под 8, там, 8:30, мы смотрим в окно и просто видим толпу людей, выбегающую из нашего дома. И они бегут все в разные стороны. Мы такие, блин, что происходит вообще, как бы, да? Мы посмотрели, и нам хозяйка квартиры говорит: вроде... все стихло, можно выходить. А ўжо зараз з намі на сувязі з сонечнай Італіі спадарня Надзея Старавойтава, прадстаўніца арганізацыі беларускай дыяспары ў Італіі Суполка. Добрый вечар. Прывітанне ўсім. Спадарня Надзея, бачыў вас, так вас добра чутна, бачыў таксама акцыю беларусаў у Мілане. Гэта менавіта ноч расстраляных паэтаў, гэта акцыя памяці, калі чыталіся вершы нашых творцаў на гэтай катэдральнай плошчы з прыгожым касцёлам. А якая яшчэ вось вулічная актыўнасць, якія акцыі вы яшчэ праводзіце? Мы проводим разные акции, и не только в Милане. У нас есть уже сформированные суполки по городах, как Болонья, Верона, Рим, Палермо. И там есть возможность больше-меньше организационно подходить до этой справы. Мы задейничаем у первую чергу, конечно, поддержку белорусам у Беларуси. І гэтай акцыі найважнейшы прыярытэт маюць. Але таксама мы не забываем і пра гісторыю, пра культуру. Мы ладзілі таксама купаллі у некалькіх гарадах Італіі. І па магчымасці мы робім онлайн-зумы з вядомымі пісьменнікамі, гісторыкамі, каб паразмаўляць на тэму нашага прошлага і будучыні. Скажем так. А вось гэтае жыццё беларускай дыяспары ў Італіі, яно сапраўды так актывізавалася менавіта ў апошні год пасля гарачых падзеяў у нашай краіне? Так, тут трэба дадаць, што у нас былі некаторыя, калі разглядаць з гэтага боку, складанасці. Як гаварыла вядомая беларуская пісьменніца на онлайн-зуме, про беларусаў замежжа. Я шукала пра беларусаў Італіі звесткі ў інтэрнэце, нейкую дыяспору, супольнасці, і не знайшла нічога. Гэта сапраўды так. Мы пачыналі з самага пачатку і стваралі сябе адыходзячы ад гэтых падзей, можна так сказаць, у экстрэмальных умовах. Бо трэба было хутка, трэба было рэагаваць, паралельна знаходзіць беларусаў, якія падтрымліваюць нас, знаходзіць італьянцаў, якія падтрымліваюць нас. І ўсё гэта ў адзін момант перайшло ў такі фармат дыяспары і зарэгістраванай арганізацыі беларусаў у Італіі Суполка.
Спадарня Надзея, вось сапраўды гэтыя вулічныя акцыі ў мноства гарадах вы ўзгадалі, што шукалі таксама італьянцаў, якія зацікаўленыя Беларуссю. Ну, Італія далёка ад нашай краіны, але ўсё ж ці вы прыцягнулі ўвагу, можа, мясцовых палітыкаў, ці вы маеце сувязь, напрыклад, з мясцовымі ўладамі? У нас наладжаныя сувязі з журналістамі італьянскімі, а таксама з некаторымі палітыкамі, якія раздзяляюць наш пункт гледжання адносна дыктатарскага рэжыму ў Беларусі. І гэта вельмі добра. Мы ўжо сфарміравалі такую базу кантактаў добрую, якой працуем. Але паміж гэтага у нас ёсць кантакты і не толькі у палітычным і медыйным наваколлі. Як прыклад, у той жа ночы расстраляных паэтах прымалі ўдзел студэнты Падуанскага універсітэту, якія ў перакладзе на італьянскую мову чыталі вершы расстраляных у 37-м годзе паэтаў. Яны стварылі Movements for Freedom і нагадваюць усім італьянцам пра рэпрэсаваных беларусаў і ў першую чаргу студэнтаў. То есть яны ў гэтую тэму ўвайшлі у нашу барацьбу, так кажам, вельмі моцна. І мы шукаем такіх італьянцаў. Спадарня Надзея, гэта вельмі прыемна чуць, што вось нават у далёкіх ад Беларусі краінах ўсё ж такі ёсць людзі, якія цікавяцца нашай тэматыкай, якія таксама нам спачуваюць, і хацеў бы таксама падзякаваць вам за гэтую працу. І напрыканцы яшчэ запытацца, вось, а як цяпер пачуваецца супольнасць беларуская ў Італіі, пра што людзі гавораць і, уласна, чаго яны чакаюць, пра што яны мараць? Тут трэба спачатку, мабыць, пачынаць. У нас ёсць адметныя рысы ў Італіі, як бы казаць, прыхільнікі дыктатарскага рэжыму ёсць у нас сярод італьянцаў таксама. Кажам, вядомыя ябацькі, мы жартуем, ёсць італьянскія ябацькі, якія прыходзілі на нашы акцыі, стварылі групу ў Фейсбуку і нават ладзілі у Мілане, мы ведаем дакладна акцыю на гэтую тэматыку. То бок ёсць у нас і праблемы, ну гэта не праблема, але мы усведамляем, што Італія вельмі шматкаляровая краіна ў гэтым сэнсе. Але мы уявілі для сябе пасля ўжо больш чым год, што нам трэба як дыяспара расці, узмацняцца, больш шукаць беларусаў, каб далучаліся да нас, бо першую чаргу моц дыяспары краіны гэта у іх колькасным і якасным фактары. Аб чым марым? Мы марым, канешне, толькі аб адным. Гэта не секрет. І думаю, што сапраўды ўсе мы пра гэта марым, пра вольную Беларусь. Спадарня Надзея, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Надзея Старавойтава, прадстаўніца беларускай дыяспары ў Італіі, арганізацыя «Суполка» была маім і спадарства госцем. І напрыканцы вось зараз пакажуць гэты матэрыял, менавіта каментар пісьменніка Сашы Філіпенкі, які я раней анансаваў. Я ж, Вітаў Ціўчык, на сёння з вамі развітваюся. Зычу вам добрага вечара. Наперадзе адразу пасля студыі выдання сатырычнай праграмы «Вечаровы шпіль» з Алесем Карніенкам. Таму заставайцеся з Белсатам. Спадарства, Саша Філіпенка, пісьменнік малады, але вельмі вядомы. Вітаю. Беларуская тэма ў замежжы, яна актуальная, таму што нас шкадуюць сёння, ці беларуская культура дасягнула таго ўзроўню, калі мы можам з гонарам падымаць галаву? Но мне кажется, что мы давно можем с гонором поднимать голову, и в этом смысле не сейчас какой-то этап наступил, когда мы чего-то достигли. Мне кажется, что, к сожалению, из-за грустных событий, из-за печальных, которые происходят у нас в стране, там, прям скажем, это гуманитарная катастрофа, мне кажется, что, к сожалению, только сейчас многие начинают узнавать. И более того, начинают узнавать о нашей культуре, даже не после какого-то размаха репрессий или 40 тысяч людей, которые были в тюрьмах, а после того, как в Минске садится самолет, и вдруг люди начинают интересоваться, а где это Беларусь, а что там происходит.
И в этом смысле, наверное, хорошо, что обращают внимание и на то, что происходит у нас, на нашу культуру, но, конечно, хотелось бы, чтобы это все происходило раньше и не из-за таких грустных поводов. Што тычыцца таго міграцыйнага крызісу, ну, абысці, якую сённяшняя культура і беларуская дзеячы культуры не могуць. Светлана Алексеевич падпісала, між іншага, ліст так, у абарону гэтых людзей, бо гэта гуманітарная катастрофа таксама створаная рэжымам. Як вы бачыце развязанне гэтага крызісу? Я не знаю, это сложный вопрос. Мы все думаем про него. Я не знаю, все ли про него думают. Я думаю про него сейчас постоянно. Мне кажется, что с одной стороны мы видим, что режим атакует людьми Европу и пытается таким способом такое, знаете, принуждение к разговору. Признайте нас, начните с нами разговаривать. С другой стороны, мы видим, что режим пользуется этой. Там вот здесь, находясь в Берлине, мне кажется, очень понятная метафора. Вокруг Беларуси выстраивается новая стена. Причем режим все так обустроил, что выстраивается эта стена руками европейцев. И мне кажется, что это, безусловно, какое-то тактическое решение проблемы, не стратегическое. И мы понимаем, что и постройка Берлинской стены ни к чему не привела, да, привела там, к трагедии, которая длилась длинный какой-то срок. Поэтому сложно. Я не футуролог, я всего лишь писатель. Мне, конечно, хотелось бы, чтобы Европа действовала активнее, не только выражала озабоченность, потому что вот выражение озабоченности в течение года привело к тому, что конфликт рано или поздно должен был прийти к границам Европы, и он пришел. Это было ожидаемо, мне кажется. Сёння, калі я назіраю за гэтай сітуацыяй, якая адбываецца на мяжы, то ўзнікае такое ўражанне, што тут ужо хто каго. Ці еўразвяз Александра Лукашэнку разам, ну, увесь захад, ці Александр Лукашенко разам з Расіяй ўсё ж такі пакажа сваю моц. Ці павінен пачацца дыалог, а калі дыалог, то з кім тады і хто будзе размаўляць? Я не знаю, это вопрос тоже к дипломатам и к политикам, которые занимаются. Я всегда выступаю за диалог. Другое дело, что, наверное, сложно вести диалог с террористической организацией, которая удерживает власть в стране незаконно после выборов, которые убивают людей, сажают их в тюрьмы. Я не знаю, для этого нужно там Европе решить, с кем она ведет диалог. Мы понимаем, что, очевидно, за Александром Лукашенко стоит Россия, которая его поддерживает. И если бы не было России, уже давно не было бы Александра Лукашенко. Готова ли Европа вступать в открытое или закрытое противостояние с Россией? Сейчас это вопрос. Считает ли Европа Беларусь частью Европы или сферы интересов России? Это тоже вопрос. Да? Мне кажется, там вот как-то из этого исходят европейские политики. Я пока, к сожалению, наблюдаю то, что, наверное, все-таки нас там отдают постоянно на откуп России, и мы должны со своими проблемами справиться сами. Ці ў гэтым міграцыйным крызісе акурат мы не забываемся пра свае ўласныя праблемы, пра нашых палітычных вязняў? Мне кажется, нет. Мне кажется, сложно забыть, когда ваши друзья сидят в тюрьмах или даже незнакомые вам люди сидят в тюрьмах, и каждый день мы пытаемся найти какие-то новые способы давления на режим. Я думаю, что симптоматично то, что сейчас происходит, это еще одно проявление болезни, которая там длится уже много-много лет в Беларуси, и рано или поздно все это должно было случиться. Дзякуй за гэтую размову. Саша Філіпенка, гаспадарства маім і вашым госцем з Берліна.